усіх, з вами белорусский урбаніст. І сьогодні я вам покажу, як працює городська електричка города Варшави. Ці лепі є на мінських городських лініях. Вельми цікаве питання. А коли ви доглядите до кінця, то вам буде невеликий сюрприз. Ось такі песи у городских электричках працуюсь. Доволі зручно. Ну, знутри я криху пізніше покажу. Як бачите, у станції на Ровдовий стадіон доволі все зроблено утульно. Є ліфти, безбар'єрка, є навіси, амаль як метро, тільки наземне. І плюс варшавських, вогулі не тільки городських електричок, а чыгунки, что яна проходит праз центр, праз самый центр под землей. Станциями користуються не только городские линии мясцовые, але и региональные электрички. И это повышает связанность города. Никто не користуется только вокзалом. Нават межгородная хуткасная техника Интерсити припиняется не только на центральном вокзале, что развивает транспортно-пересадочные вузлы. А это самый хуткасный техник Варшавы, Польши, Пендаліна. Не ведаю, чому він тут спинився, він просто чекає, коли переведуть стрілки, я так розумію. Є і такі регіональні техніки. Тому, як бачите, пригороди і регіони вельми активно їдуть у город. І чыгунка доволі добре справляється з гэтым трафіком. І ось приїжджає тягник городських ліній місцевих СКМ, City Collie, я так розумію. І зараз я покажу вам його внутрішності. Давай, спиняйся. А от і не треба. Ну і тут такі ж валідатори, як у звичайному транспорті. І що можна побачити? Можна побачити шмат широких місць, можна побачити місце навіть для роверів, можна побачити екрани, у яких бачна схема в лінії. Ну і один проход. Все для города зроблено. А вот и косячок знайшовся. Все. Карасей, все з ними ясно. Городські лінії виграли. Мінські. Але состав сам по собі більш за Штадлер, який ходить до Заславля. Ну і поглядіть, які цікаві автомати по продажу квитків. Я не думаю, что есть такие Штадлеры. И в огуле не у самих техниках справа. Белорусские минские городские линии, яны спыняются на центральном вокзале, але не идут сквозь город. То бок это просто пригородная чыгунка, якая возить людей з Заслав'я у центр. І все. Коли б яны ходили сквозь центр, то гэта была б і городская чыгунка, і прыгарадная. То агломерацыйная чыгунка, і городскія лініі тады бы сапраўды працавалі, але чамусьці пропусціць іх праз цэнтр ніхто не можа. Адзінае рашэнне, просто невялікія ўложэнні грошай спрацавалі бы на карысць. Але запусцілі модны праект, а дарабіць не дарабілі. У Варшаве все лепей. І ось ми знаходимося у тунелі, який пронізує весь центр города і з'єднає всю чыгунку. Фактично, гэта зараз по большей частке метро. І ёсць станції подземныя. І, па-першае, хутка праходзіцца наскрозь чыгункай цэнтра горада, а па-другое, цэнтр горада гэтай чыгункай не разрываецца. Канешне, туннелі дорага будаваць, але гэта не такі вялікі па даўжыні туннель, які выконвае адразу шмат функцый, і добра, што яго калісьці пабудавалі.
конечно, все понимаю, но это косяк. Possible change to long-distance trains and buses. Мы знаходзімся на станцыі Варшава Заходняя, на самых вялікіх станцыях Польшы па пасажырапатоку. Выглядае дрэнна, але праз некалькі год тут будзе адзін з самых прыгожых вакзалаў у Еўропе. Відэа вставлю з праектам. І тут і адна з вузлавых станцый гарадскіх ліній, так званых мясцовых. Яна ідзе да аэрапорта. І ввогуле вельмі мае вялікую геаграфію. А вось што я хацеў паказаць яшчэ. Вось бачыце, той шпіль, гэта самы высокі зараз будынак у Еўропе. Дэжа-вю. Гэта іншая мадэль цягніка. Глядзіце, які цікавы тут паталок з падсветкай. Następny przystanek Warszawa Ochota. W mieście możliwość przesiadki do innych pociągów i metra linii M1. Warszawa Śródmieście, Warsaw City Center. Convenient change to other trains and M1 metro line. У цэнтральнай станцыі гарадскай электрычкі дзверы адчыняюцца адразу з двух сторон. Глядзіце. То бок тут можна перайсці адначасова і да метро, і тут сталінская вежа. То бок станцыя цэнтру метро гэта перасадка з гарадскімі лініямі, а станцыя Святошыцкае метро гэта перасадка з другой лініі метро. І фактычна гарадская чыгунка выконвае роль лініі метрапалітэна. Неяк так. Мы з вами якраз на такой падземнай станцыі. Пішыце каментары, ці хацеце мець у сваіх гарадах крупных такія лініі, ці ввогуле, каб чыгунка больш удзельнічала ў гарадскім транспарце. А зараз я пакажу для вас сюрпрыз для всех, хто застаўся. Калі вы, как і я, цікавіцеся гісторыі грамадскага транспарта, калі вы маеце настальгічныя пачуцці па аўтобусам, на якіх каталіся ў дзяцінстве, то вам абавязкова трэба наведаць 100-й маршрут, які пачынае свой рух прямо насупраць сталінскай вежы. Аўтапарк Варшавы даволі добра рэканструюць гэтыя машыны, яны на хаду і ў добрым стане. Вельмі прыемна пракаціцца, всем раю. Хочаце аднавіць больш старыя сачынёныя аўтобусы. Значит, tutaj zaczynamy. Tak. Ale tę trasę sobie Чаму у нас не захоўваюць хаця б па адной мадэлі са старых трамваяў і аўтобусаў? Чаму у нас не захавалі нават тыя самыя ікарусы, на якіх мы праездзілі ўсё нашае дзяцінства, хаця б па аднаму на весь горад? З вами был беларускі урбаніст. Подписывайтесь на мой канал. До сустрэчы!